Ну што, сябры, прывітанне, скажыце, калі ласка, як мяне чуваць. Сорі за невялічкае спазненне. Чакаю пакуль вашага фідбэку. Вось сёння такі незвычайны фон, таму што з кожным разам я ўсё глыбей і глыбей сыходжу у падполле, і сёння ўжо трошку іншы фон. Вось бачыце, я ў чырвонай цішотцы на чырвоным фоне. Ну, ўжо прабачце, як ёсць сёння. Чакаю вашага маячку. Як мяне чуваць? Норм, выдатна. Супер. Ну што, сёння па праграме, усё як звычайна. Толькі што я так сижу троху незручна, да? В вельмі незручнай позе, таму не ведаю. Галоўнае, каб тут все так вельмі хістка усталявана вакол мяне. Тут гарбата, тут мікрафон, тут комп, тут камера. Ось, калі я паварушуся, то все гэта можа рухнуць. Калі кепска паварушуся. Ладно. Дзякуй вялікі сябры всім, хто прыйшоў. Вельмі рады вас бачыць. 39 чалавек нас глядзіць зараз. Сёння, па-першае, хачу, як заўжды, падзякаваць усім данацерам, усім, хто падтрымліваў мяне на працягу гэтага тыдню. Гэта Андрей, Віктор, юзер Рабкор і юзер Кірыла. Дзякуй вам вялікі. А таксама, канешне ж, маім патронам. Гэта Александр Б, Саша Р, Андрей Ш, Павел П, Андрей С, Алексей Ш, Александр Ш, Павел С, Ханс Авичи, Анатоль К, Евгений П, Игорь, Джей Джи, Дмитрий В, Павел К, Александр Я, Сержук Д. Два чувакі з абсалютна невымаўляльнымі нікнеймамі на Патрэёне, але прывітос. Бачу, адзін з іх ёсць тут ў чаціку. І юзер Адарвірог. Дзякуй вам вялікі, дзякуючы вам у мяне ідуць справы, павялічваецца колькасць маіх падписчикаў. Вы можете гэта бачыць неўзброеным вокам, што называецца, ўжо на Ютубе амаль 6 тысяч. Боже, 6 тысяч, уявіце сабе, я памятаю, як у мяне было яшчэ 100, там, 150, 200 чалавек. Ну, вы і самі гэтыя моманты памятаеце, а зараз бачыце, якая адлегласць уже пройдзена ад 500 чалавек, калі я думаю, вау, ось гэта поспех, да ўжо 6 тысяч амаль што. Гэта ўсё дзякуючы вам, дзякуючы тым ліку вашай фінансавай падтрымцы. Сябры, хто хоча мяне падтрымаць, каму падабаецца тое, што раблю, маі стрымы, маі нататкі ў тэлеграме. Блогерства, аналітыка, актывізм — гэта на сёння асноўны мой род заняткаў, гэта тое, на што я аддаю амаль увесь свой час. Займаюся гэтым нон-стоп і, здаецца, займаюся больш-менш цярпіма. І калі вы хочаце, каб я рабіў гэта і надалей, калі ласка, подпишитесь на мой Patreon, гэта вы ў версе бачыце, дзе будзе вам з вас спісвацца рэгулярна адна і тая ж сума, якую вы укажаце, альбо праходзьце ў Donation Alerts і данатьце мне праз Donation Alerts. І тут я узгадаў, што я забыўся скінуць у апісанне рэквізіты для донату. Зараз я гэта зраблю прямо сію секунду. Одну хвілінку. Зроблена. У описании видео, глядите, есть спасылка на Donation Alerts, просто походите по спасылке и донатите мне, колькі лічыце патрэбным. У меня заведёнка зараз, я на пытанні, якія прысланыя з донатам, адказваю ў першую чаргу і найбольш разгорнута. Усё астатняе, што ў чаціку адказваю, уже таксама ўсім адкажу, аднак жа ўжо больш коротка і ў другую чаргу. Вось, такім чынам усім заклік падтрымаць. Далей. Што у нас далей? Некалькі такіх арганізацыйных момантаў. Былі пару разоў скаргі ад людзей, што я нібыта на сваім ютубе, на сваёй ютуб-старонцы не прапускаю каментары. Паставіў перад мадэрацыю, і ўсе каментары ідуць на мадэрацыю, і я чышчу там неўгодныя каментары. Сябры, калі ласка, а также не сябры, запомните, я выдаляю комментары, альбо выдаляю юзеров своего ютуба крайне редко. Это не ведаю, як мне трэба достать, альбо якую лухту писать, притым регулярно, каб я гэта зрабіў. Таму, сябры, больш за тое, YouTube ён сам выдаляе і выбірае
я не ведаю якому прынцыпу, у них там нейкія свае алгарытмы, каментары іх не прапускае. Я іх нават не бачу ў сваёй чарзе мадэрацыі. Я іх толькі бачу ў апавяшчэннях і ўсё, і больш іх няма нідзе ніколі, і я не магу іх нават адобрыць. YouTube так робіць. З любымі каментарамі па сваіх нейкіх аднаму яму вядомымі прынцыпамі. З маімі каментарамі часта у іншых ютубераў адбываецца тое ж самае. Таму, калі ваш каментар знік, не трэба бегчы па ўсіх маіх відэа, па відэах другіх блогераў і пісаць о тым, што дзедок чысціць каментары, дзедок анархіст цэнзуруе людзей і так далей. Ні хрена я не чышчу, ну, амаль што ніколі, гэта крайне рэдка бывае. І не трэба як бы это выдумляць і навадзіць кіпіш, то бок прэтэнзіі ўсе да ютубу, калі ласка. Вось, далей пагаворым зараз аб правілах паводзінаў на стрыме. На мінулым стрыме, на жаль, мне прыйшлося даволі шмат часу удзяліць такім не вельмі сумленным людзям, якія разводзілі там нейкія срачы, пісалі усялякую лухту, дызмаралілі людзей, а потым яшчэ і даводзяць, чаму я іх выдаліў, чаму я имею права такіх юзераў выдаляць з чата. Тлумачу, зараз будзе па-новаму, больш ніякіх тлумачэнняў не будзе, і калі чалавек паводзіць сябе так, што правакуе сваркі ў чаціку, альбо абражае кагосьці, альбо наводзіць нейкае дызмараліці, кшталту вы там прайграеце, да всех разгоняць, всех там пастраляюць, ну і ўсё в такім духу. Альбо все там палова людзей за Лукашенко, все такое, просто этот чалавек адразу не выдаляецца. Тлумачыць я нічога не буду нікому, каму такія правілы як бы не падабаюцца, хто лічыць, што это ўцісканне ягонай свабоды слова, калі ласка, рабіце свае стрымы і рабіце на іх свае правілы, якія вы лічыце патрэбна. Вось, таму што не трэба параўноўваць, вось там той чалавек, якога я выдаліў той раз, паванаў, вось гэта, маўляў, тое ж самае, што Лука выдаляе кандыдатаў. Сябры, мой стрым гэта не з'яўляецца нейкай публічнай, агульнай для ўсіх пляцоўкай, якая належыць все. Не, гэта толькі моя кампанія. Вы ж са сваёй вечарыны, на сваю вечарыну клічаце тых, каго лічыце патрэбным. І не даеце там, і не завеце людзей, якіх вы не любіце, з якімі вы не хочаце стасавацца. Гэтак і я хачу, каб у маім чаце для вось гэтых 90 чалавек, якія мяне зараз глядзяць, да, была прыемная атмасфера, каб все... Тут у нас ужо сфарміравалася такая тусовачка, да, хто даўно ходзіць. Прыемная атмасфера, нават людзей розных палітычных поглядаў, да, гэтая тусовачка, гэта далёка не ўсе там анархісты, нават добра, калі палова анархісты, да. І я хачу, каб так было і надалей, каб людзі працягвалі прыходзіць, каб у нас была цёплая лампавая атмасфера і ніхто яе не сапсаваў сваімі дызмаральнымі заявамі і сцверджаннямі аб тым, як все будзе кепска, як мы прайграем, як нас перадушаць, пастраляюць і гэтак далей. Вось, таму я буду рабіць так сённяшняга дню. І яшчэ я вас вельмі папрашу, гэта не абязон, гэта мая проста пажаданне і просьба. Калі ласка, не ўжывайце мацерныя словы ў чаціку. Я не хачу ставіць гэтыя фільтры, да, там вводзіць эту цэнзуру, хаця, по-моему, YouTube гэта дазваляе. І вы можаце заўважыць, што я сам ніколі не лаюся матам у сваіх стрымах. Ну, калі, правда, я зараз гарбату разалью на клавіатуру, то тады магчыма. Да, а так, я гэтага не раблю, і вас таксама папрашу мацерныя словы ў чаціку не ўжываць. Ну і яшчэ апошні тэхнічны момант, перад тым, як мы перайдзем да справы. Вы мне данацілі на асвятленне. Гэтае асвятленне ўжо было выслана з Кітаю, і 27 числа яно прайшло китайскую таможню, што б гэта не значыла. І было направлена, па іхніх словах, па трэкінгу, у country of destination, то бок у Беларусь. Ну, такім чынам чакаем. Ну што, зараз я чытаю чацік, і мы ідзем па праграме. А праграма у нас сёння наступная. Першая, я вам раскажу, што за важная дата. Сёння, дакладней учора, была ў рэвалюцыйнай і анархісцкай гісторыі. Другое, мы абмяркуем, што такое надзвычайны стан, ці дапамагае ён аўтарытарызмам захавацца, ці ратуе ён дыктатуры, што азначае ўвогуле увядзенне надзвычайнага стану. І трэцяе, мы абмяркуем тактыкі, якія можна ўжываць на 9-10 жніўня, і не толькі, а ўвогуле падчас масавых пратэстаў. Зараз гляджу чацік. Привет из Витебска, здоровки. Братишка, Мікола, будзеш прыводзіць прыклады працуючага анархізма, як гаварыў Пальшыс. Ну, Пальшыс все, ўжо зліўся з дэбатаў, таму яму
дызлайк за гэта. Але у рэальнасці я вам ужо казаў, што пальчык гэта сакрэтны анархіст схаваны, просто ён, ну, разумееце, шыфруецца. Юрась Карась, ці будзе заўтра папярэджальны страйк? Некаторыя рэсурсы яго анансавалі. Ну вось не ведаю, што не ведаю, то не ведаю. Опять какие боты сразу дизы поставили. Ну няхай, я ж ужо казаў, што лайк, як і дызлайк, ён як бы способствует, уже словы нешта з головы повылетали беларускія, ён судзейнічае вывядзенню відоса, падняццю відосу вверх, бо гэта таксама рэакцыя, хоць і негатыўная. Максим Шабуцкі, скоро ваш цирк закончится. Красавец просто. Так. Бешеный вжик, привет, опоздала немножко. Ну, переглядишь. Важное организационное питание. Народ с Лукашенко, ну, рил. Леля Ленс, калі ты будешь размаўляць по теме, калі час падыдзе? Том Леп, да забей ты на всяких чертей, давай ближе к теме. Но усяму свой час, не торопитесь. А, яшчэ забыўся, будзе зараз пасля кожнага стрыму тайм-коды. Троху са спазненнем, троху не так хутка, як хацелася б, але тайм-коды будуць, бо я бачу, яны запатрабаваныя, ну і стрымы у нас часто бываюць доўгія, там па 2 гадзіны. Да, Том Леп, забей ты на всяких. Я не могу забить, потому что для меня, в принципе, важный кожный юзер, кожный глядач. Тому я перед тем, як уводзіць нейкія новыя правілы, я бачу сваім абавязкам расказаць аб гэтым усім, каб не было самадурства, каб усе правілы і нормы на канале былі зразумелыя. Новости Беларуси и мира. Здорово, здорово. Ну, Радикс, ты хороший чел. Дякую. Новости Беларуси и мира. Можно нарезать твои стримы? Ну, нарезай, калі хочаш. Я, в принципе, гэта сам раблю. Лепей, конечно, распаўсюджваць у арыгінале прям з майго каналу. Альбо пішы мне ў каментары, якія кавалкі нарэзаць, якія табе цікавыя. Але калі ты хочаш прям так эксклюзіўна ад сябе, ну, нарезай, я не супраць. Ніякага капірайту тут няма. Толькі буду удзячны, калі зальеш на YouTube, напішаш там, подписывайтеся на канал Радикс. Каспар Бекіш заданаціў. Дзякуй вялікі. Ну, зараз праверыць не магу. В любым выпадку дзякуй. Так, чалавек з японскім нікам. Як ставішся да зваротаў палкоўніка Барадача і ягоных заяў? Блін, ну Барадач правільныя рэчы казаў пра байкот, аднак за межамі гэта, мне падаецца, ён нясе проста поўнае фуфло. Прабачце, сядзець за мяжой і расказваць тут нейкія супер-гіперстратэгіі, да, калі сам ужо вельмі доўга не ўдзельнічаеш у палітычным жыцці. Расказваць, што Статкевіч, Цыпкала, Бабарыка, там все падгабэшныя, просто все там ад аднаго да апошняга працуюць на КДБ, ну гэта глупства, прабачце, не прыводзяць ніякіх доказаў. У яго ёсць здаровыя думкі, Шабуцкага вунь ён таксама абазваў правакатарам, што поўнае глупства на мой погляд. І, ну, няма, хоць ён палкоўнік ГРУ, няма асаблівага даверу да ягоных словаў, так скажем. Блин, это што, рэальны Максим Шабуцкі, ці нехта проста пад ягоным імём зарэгаўся? Вось мне вельмі цікава. Ну ладно, гэта не на гэтым стриме будем выясняць. Петр Мостяев, как прокомментируете Павла Спирина насчет бюллетеней? Алиник сказал, что угроза Светланы. Что сказал Лінік, я не зразумеў. Спірна, у меня яшчэ не было часу паглядзець. Прабачце, сябры, я не паспяваю глядзець у такой колькасці всіх блогераў і іхнія ідэі, хаця на Спірына падпісаны. АВГЧС, наконт пытання здароўя Лукашэнкі. Ну, да таго, што ён памрэ, мы заўсёды гатовыя. Давайце выбудоўваць сваю стратэгію, сыходзячы таго, што ён будзе жывы, здаровы і все праблемы перажыве. Вось, не трэба тут радавацца раней часу, і проста мы рухаемся далей па сваёй праграме, здабываем свабоду сваімі высілкамі, а не спадзяемся на кепскае здароўе Лукашэнкі. Так, все хорошо, привет. Лінніка разобрал дорога. Ужо, он, по-моему, разобрал только Мартынова.
Все хорошо. Подкажи, плиз, что думаешь про то, что Филиппович продвигает. Так, можно я не буду протягивать. Про Филипповича я уже выказался на наступном стриме. Это человек, у якого так само все КДБшники, все руки Москвы, и Степан Нехта, у яго сексот. Все, этот человек для меня, як блогер, не існуе. Варкар. Чорную майку надо было надеть, чтобы себя выделить. Ну, ось няма чорной майки зараз. Ну, я разумею, згоден з тобой, але ось в дадзены момент няма. А ВГЧ, как думаешь, что должно такое произойти, чтобы Лукашенко сдался и смылся? Ну, мы мусим перамагчы, и он мусіць разуметь, что все, шансов застаться тут у яго няма. Ну, калі вось все уже прыпре, калі уже, грубо кажучи, штурмовать будут ягоную резиденцию, дразы тады вось ён зваліць, не раней. Илья, здравствуйте, посмотрел видео Зенона Поздняка. Какое ваше мнение, дело горит или нет? Ну, у Зенона Пазняка адзіная здоровая думка гэта пра байкот, то, што трэба байкатаваць. І зноў жа я яго адпраўлю ту ж кагорту. Барадач, Ліннік, это самае, Мартынова не. Барадач, Ліннік, Філіппович, гэта кагорта людзей, у якіх усе КДБшнікі, акрамя іх саміх. Зенон Пазняк, на жаль, нягледзячы на яго на мінулыя заслугі, я яго сур'ёзна не ўспрымаю. Вось. Чему вы меня пытаетесь только про таких сумневных дзеячаў, да? Вы меня запытаетесь про кого, а то зараз выглядае, что я нікога не паважаю, нікога не кацірую, толькі ўсім даю негатыўныя характарыстыкі. Хаця насамрэч я вельмі блогераў многіх паважаю наших, з многімі там згодны, з кімсьці не згодны, але ўсё роўна паважаю, а вы меня пытаетесь про нейкіх фрыкаў. Ну, давайте откровенно, Пазняк гэта фрык. Пазняк фрык, Філіппович фрык, Барадач, ну, 50-50, але вельмі шмат лухты кажа. Спірын, Спірын нармальны чэл, да, згоден. Але ягоная ідзея наконт бюлетэняў я яшчэ не ведаю. Так. Ну, так, здаецца, на ўсё адказаў. Зараз паехалі па гісторыі. Звычайна я кажу пра гістарычнае значэнне дня, які вось сёння, 2 жніўня. Але учора быў такі важны дзень, з якім я зраблю выключэнне. Учора, 1 жніўня, 28 год таму, у 1992 годзе з'явілася першая агульнанацыянальная арганізацыя анархістаў у незалежнай Беларусі. З'явілася, была абвешчаная Федэрацыя анархістаў Беларусі. І гэта адбылося, сябры, 28 год таму пачалася, можна сказаць, гісторыя анархізма у незалежнай Беларусі, пасля большым 60-гадовага перарыва, бо апошнія групы анархістаў зафіксаваны былі ў 26-27 годах. Не першая арганізацыя гэта была, бо яшчэ раней была створаная ў 91 годзе, на год раней, 27 кастрычніка, арганізацыя «Барацьба». Яна была створаная ў Гомелі. Аднак, это была лакальная арганізацыя мясцовая, а агульнанацыянальная, агульнарэспубліканская арганізацыя анархістаў ФАБ, Федэрацыя анархістаў Беларусі, была створана 1 жніўня 1992 года. Гэта, сябры, вельмі важная дата для ўсіх нас, для анархістаў. Зараз вось на фотке вы бачыце... Так, адключым нашых донацераў. Гэта фотка з першага з'езда ФАБ. Яна адбылася ў бібліятэцы на вуліцы Рыбалка. Рыбалка 1 ці Рыбалка 2 ці 3, я ўжо не памятаю дакладна, трэба было паглядаць. Хаця, ведаеце, я зараз пагляджу. Зараз я вам скажу дакладна, бо гэта гістарычны момант. Я вам зараз скажу. Один момент. Рыбалка 2. Так, по адресу Рыбалка 2 у Мінску, гэта блізу мотавелазаводу. Зараз там таксама бібліятэка. А ў той час там была такая субкультурная бібліятэка самвыдатаўская мясцовага такога субкультурнага дзеяча, якога звалі Трамп.
Вось гэта было паганяло ягонае было Трамп, не Дональд Трамп, да, просто Трамп. І вось на фотцы, якую я вам паказаў, вы можете бачыць злева направа Юрый Глушакоў з Гомелю, уласна сам Трамп, Святлана Богданович, Кацярына Багушевич, Уладзімір Пашук, Дмітрый Міцук і Олег Новікаў. Былі людзі з 3 гарадоў, гэта Мінск, Гомель, Салігорск. І на гэтым першым з'ездзе была прынятая дэкларацыя ФАБ. Зараз я вам ее зачитаю, она коротенькая зусім. Резолюция, докладнее, резолюция першого з'езду ФАБ. Ну и да, и декларация, значит, что. Про 70 декларация об стварэнні Федерации анархистов Беларуси. Про 7 десятигоддзяў пасля гвалтоўнай ліквідацыі царскім і псеўдасацыялістычным таталітарызмам першых анархісцкіх гурткоў мы, прадстаўнікі новай хвалі айчыннага анархізму, сыходзячы з перакананняў, што адзінай альтэрнатывай сацыяльнай, экалагічнай і духоўнай дэградацыі чалавецтва з'яўляецца безуладны салідарны грамадскі лад, пазбаўлены ўсіх формаў эксплуатацыі і прымусу чалавечай асобы, аб'ядноўваемся на аснове сімбіёзу праграмных прынцыпаў лібертарнага кшталту, антыкапіталізму, антыэтатызму, інтэрнацыяналізму, экасацыялізму, антымілітарызму і абвяшчаем Федэрацыю анархістаў Беларусі, ФАБ. ФАБ – рух, які аб'ядноўвае на свабодных пачатках анархістаў Беларусі з мэтай дынамічна-рэвалюцыйнага развіцця перадумоваў рэалізацыі анархісцкага ідэалу ў беларускім грамадстве. Арганізацыйныя структуры федэрацыі адмаўляюць элементы партыйных дысцыплінаў, статусаў, вертыкальнае падпарадкаванне ды іншыя арганізацыйныя пабудовы, якія супярэчаць прынцыпу федэралізму. Вось такі, сябры, гістарычны момант, вельмі важны для мяне, як анархіста, для всех, хто цікавіцца беларускай гісторыяй, гэтаксама. Хто такі гэты Трамп? Дзе гэты чалавек зараз, чым ён займаецца, я знайсці не змог. Калі раптам, выпадкова, хтосьці з алдовых субкультурных, контркультурных мінскачей, які мяне глядзіць, ведае гэтага чалавека, чуў калісьці пра яго, ці чуў пра ягоных знаёмых, калі ласка, абавязкова звяжыцеся са мной, мне хачу вось даведацца. А зараз у гэтым будынку дагэтуль знаходзіцца бібліятэка. Ну што, гістарычную дату мы ўзгадалі, зараз чытаю чацік і пераходзім да пытання надзвычайнага становішча. Крумбспиннер. Так расскажи, кому доверяешь из блогеров. Я уже казал, насамрэч, на одном со стримов. Нормальными блогерами я лічу Павел Спирин, Олег Жолнов, Кабанов Петрухин, народный репортер, Андрей Павук, Рудобельская показуха, какой еще, Дорога. Ну, это брать социально-политичных. Тутэйшы Шляхціш, хотя он больше на гістарычную тематику. Блин, магчыма, кагосьці забыўся. Ну, вось вам, калі ласка, нармальныя блогеры. Ну, нехта, да, зразумела. Ціхановскі, ну, хаця он папуліст, канешне, але як ён сидіць, дык пра яго і нельга кепска казаць, будзем казаць толькі добрае. Ну, «Страна для жизни», ён, конечно, сваю ролю зыграў, падняў народ тут бясспрэчна. Няма з чым спрачацца. Yellowman, как думаешь, когда с снением Лукаша, какие у Санникова шансы будут на выборах? Ну, свое амплуа як рэвалюцыянера ён ужо згубіў, але калі шмат грошаў кінуць у ягоную кампанію, знойдзецца нехта, то шансы будуць. Кирилл Антонов. Микола, бачыў ли ты фільм Белсата пра першыя гады кіравання Лукашэнкі? Не бачыў. Тим Бур, как относишься к платформе голоса фотографирования бюллетеней? Я, шчыра кажучы, не вникал. Паколькі я прыхільнік байкоту выбораў, то гэта ўсе там методы даказаць, што я галасаваў на ту і на гэту, гэта ўсё для мяне просто смех. Гэта смех і нішто не замінае, калі вы нават дакажаце мільярд фальсіфікацый, Ермошыны ўсё роўна назваць ту цифру, якая будзе насамрэч існаваць. Калі гэта не будуць фальсіфікаваць гэтыя настаўніцы на самым нізкім узроўні, яно просто сфальсіфікуецца на ўзроўні вышэй, альбо на ўзроўні самой Ермошыны. Таму адзінай альтэрнатывай падману гэтаму мог быць толькі байкот. Але, ну, відавочна ўжо зараз, што байкота не будзе, аднак гэта не значыць, што я буду заклікаць галасаваць за Ціхановскую, да?
Все хорошо, думаешь, только силовой метод тут поможет? Ну, чим больше людей збереться, і чим більше вони будуть настоювати, тим менше спотребиться применення сили і гвалту з нашого боку. Так, Ліля Ленс, тобі попередження наконт циганов. Не надо мне тут цыганофобии. Я ще раз скажу, ми супротив Луки не тому, що він циган, а тому, що він самодур, диктатор, хлус. I love Беларусь. Есть мысли у некоторых, мол, тихановские отрашки. Ну, просто на гэта можна і спыніцца, таму што доказаў гэта не больш, чым думкі. Доказаў ніякіх таму, што ціхановскі агент рускага міра няма. Я аб гэтым казаў на мінулым стрыме, нават есть кавалак у тайм-кодзе, дзе я абгрунтоўваў, чаму ціхановскі ніякі не рускамірас. Ну, я на гэтае пытанне ўжо адказаў у мінулым стрыме, карацей. Ой, так. Да какие фамилии вы чё, блин, по делам смотрите? Ну да, правильно написал. Александр Ляшук. Там были пытания не по теме, такие реплики, якія не хочу каментаваць. Калі пішаш палітвязням, ці трэба клеіць маркі на канверт з адваротным адрасам. І што дакладна можна пісаць, а што цэнзура не прапусціць. На мітынг прыйшло 63 тысячи, такое ж не прапусцяць. Сябры, як пісаць лісты палітвязням, было ў адным з маіх мінулых стрымаў. Карацей, ёсць артыкул на сайце Прамень. Там ёсць на сайце Прамень і на сайце АЧК анархічны чорны крыж. Просто зайдзіце, пашукайце. У меня зараз няма часу скидываць вам пасылкі. Там прям ёсць артыкул, як пісаць лісты ў турму палітвязням. JJK. ФАБ яшчэ існуе. Номінальна так. Номінальна ён існуе, нават з'яўляецца часткай інтэрнацыянальнай федэрацыі анархістаў, аднак дэ-факта не. Як арганізацыйнай структуры яго няма. 111 чалавек уже нас глядзіць, і будзем зараз перасоўвацца да тэмы. Так. Так, Шабуцкі, я думаю, на свабодзе, просто ён у падполлі. Не такі ён дурань, каб яго так лёгка поймалі. Так. Брест 20 тысяч сёння, ну выдатна. Шабуцкі или Прокоп'ев? Блин, Шабуцкі. Хаця не абодва далёкія ад анархізму па сваіх поглядам, але Шабуцкі неяк мне ментальна бліжэй. Прикольный вид и фейс у тебя, Игорь Каримов. Это что был, комплимент ці кпин? Не могу разобраться. Так. Ямы 97. При новых честных выборах повылазят всякие Гайдукевичи. Пытается. Что повылазить при новых честных выборах, вы просто офигеете. У вас волосы дыбом будут уставать, когда вы побачите, что почнется. А ВГЧС. Тихановская, по-твоему, сильно преобразилась за последние недели? Ну, вядома, яна вельмі выросла, як оратор, як публічная особа. Так. Паша Гордейчик с шалом ЕГУшником. Здоровки. Так мы, Владислав Пертань, так мы не Ермошиной собираемся что-то доказывать, а самим себе. Мне самому себе не треба ничего доказывать. Ці можна, чалавек з японскім нікам, ці можна кваліфікаваць беларускі анархізм як нацыянал-анархізм, як ты ставішся да такіх плыняў? Не, ніякі у нас не нацыянал-анархізм, у нас звычайны анархізм, просто прысутнічае антыкаланіяльная повестка, што цалкам натуральна, таму што мы жывём у посткаланіяльнай старонцы. А так, да такой з'явы, як нацыянал-анархізм, я ставлюся негатыўна. Успехов тебе с развитием канала. Дякую. Ну что, поехали по надзвычайным становішчу. Урэшце переходим до справы. Так. Ну, увогуле, что такое надзвычайное становішча, да, и навошта... Упс, у меня падает сцяг. Один момент.
топ фейлаў на стрымах Радикс можна зрабіць нарэзку. Сорі. Я казаў, я вельмі у незручнай позе. Тут сижу, блин, запутваюсь в гэтых дротах. Ой, божечки. Зараз, сорі. Немагчыма паварушыцца. Так, ну, здаецца норм. Так, працягваем. Нічога не парушылася. Да, надзвычайнае становішча. Што такое надзвычайнае становішча? Гэта, у прынцыпу, гэта ўсяго толькі асобы прававы рэжым. Прычына яго ўвядзення, у прынцыпе, калі абнажыць, убраць эту ўсю славесную мішуру, яна толькі адна: спрасціць кіраванне дзяржавай і людзьмі. Дзяржавай, дакладней людзьмі, праз адміністрацыйны апарат дзяржавы. Найперш спрашчаюцца рэпрэсіі, найперш кіраванне падчас надзвычайнага становішча ажыццяўляецца праз рэпрэсіі. Не абавязкова палітычныя, гэта могуць быць і непалітычныя рэпрэсіі. І для таго, каб іх максімальна спрасціць, і ўводзіцца гэтае становішча, то бок абмяжоўваюцца пэўныя правы і свабоды людзей, якія да гэтага рэальнасці ці дакладней, якія да гэтага па факце існавалі альбо не існавалі, аднак яны прыбіраюцца у прынцыпе ўвогуле з самога абіходу. Улада цэнтралізуецца падчас надзвычайнага становішча ў яшчэ больш вузкім коле людзей. Адкідаецца ўся юрыдычная шырма кіравання дзяржавай. І заўсёды яна агучваецца як часовая мера. Напрыклад, у Канстытуцыі Беларусі і ў законе аб надзвычайным становішчы прапісана, што гэта часовая мера, але аб гэтым мы троху пазней пагаворым. Прымяняецца надзвычайнае становішча як мера тады, калі лічыцца, што можна ахвяраваць рознымі сферамі жыцця грамадства дзеля захавання жыцця людзей альбо захавання улады кіруючага класу. То бок мы разумеем, што можа ўводзіцца па разных прычынах. З аднаго боку, гэта можа быць надзвычайны стан, які ўвёўся з-за надзвычайнай сітуацыі нейкай, там катастрофы, стихійнага бедства і гэтак далей. А гэта можа быць як у выпадку з Беларусю і з іншымі аўтарытарнымі краінамі, калі ён вводзіцца ці хочуць увесціся у выпадку, калі з'яўляецца пагроза для улады, для аўтарытарнай улады, для кіруючай верхушкі. І я для вас прааналізаваў 3 кейсы ўвядзення надзвычайнага становішча. Гэта польскі кейс, і калі ввёў Войцех Ярузельскі ў 81 годзе, і сірыйскі кейс, калі быў введзены аж на 63 годзе і пратрымаўся, зараз скажу, 48 год. І ў Егіпце, калі быў введзены аж на двойчы. І зараз мы з вами все гэтыя 3 кейсы падрабязна разглядзім, параўнаем сітуацыю з Беларусю і зробім свае высновы. Зараз. Пачнем з Польшчы. На пачатку 80-х год, у 80-м дакладней годзе, у Польшы з'явілася такая арганізацыя працоўная, як «Салідарнасць». Гэта быў прафсаюз, дакладней аб'яднанне прафсаюзаў самых розных сфер. І за без малага 2 гады свайго існавання яна змагла да такой ступені раскачаць сацыяльна-палітычную абстаноўку, што перад урадам устала пытанне аб ратаванні сябе, ратаванні гэтай камуністычнай верхушкі. І яны не ведалі, як гэта рабіць, і не знайшлі, таму што колькасць салідарнасці была проста аграмаднай, і папулярнасць у народзе была аграмаднай, адбывалася агромная колькасць страйкаў, дэманстрацый шматтысячных. Рэальна гублялася ў кіруючай верхушкі
рычагі кіравання грамадствам. І яны не знайшлі нічога лепшага, як увесці надзвычайны стан. Вёў яго генерал Войцах Ярузельскі, які быў прэм'ер-міністрам, і ён сканцэнтраваў усю паўнату ўлады ў сваіх руках, і зараз лічыцца, што на такі крок ён пашоў для таго, каб не ўвялі войскі Савецкі Саюз, каб не ўвялі войскі для ратавання тамтэйшай камуністычнай верхушкі, як гэта было ў Венгрыі ў 56-м і ў Празе ў 68-м. І ён увёў вайсковае становішча, як гэта выглядала. У адну ноч былі адключаны тэлефоны, уведзеныя войскі ў Варшаву і ў іншыя гарады, і была інтэрніравана, увага, больш за 9 тысяч лідараў і актывістаў салідарнасці. Хто змог, той зваліў у падполле. Хто не змог, вось быў інтэрніраваны. Што значыць інтэрніраваны? Гэта хтосьці патрапіў у турму, хтосьці пад дамашні арышт, хтосьці там быў кудысьці высланы. Але уявіце сабе, 9 тысяч чалавек. І увогуле салідарнасць гэта... Я вось калі рыхтаваўся да стрыму і вывучаў досвед салідарнасці, я вам скажу, сябры, што это вельмі важная, такі вельмі важны пласт гістарычнага досведу, які нам, беларусам, трэба вельмі уважліва вывучаць, таму што ён вельмі многаму можа нас навучыць. Проста я афігіваў, калі чытаў ад маштабаў дзейнасці гэтай арганізацыі, гэтага прафсаюза, які ён быў. Проста уявіце сабе, што у іх сам выдат, які яны выдавалі, ён па колькасці мог параўноўвацца з дзяржаўнымі выдавецтвамі. Там у самых нават далёкіх заштатных такіх гарадах, якія не заштатных такіх, рэгіянальных гарадах, не ў Варшаве, было па некалькі дзесяткаў падпольных тыпаграфій, уявіце сабе. Больш за тое, там у іх былі падпольныя тэатры, падпольнае сваё літаральна ўсё. То бок гэта было паралельнае грамадства. Гэта была, як кажуць некаторыя гісторыкі, дзяржава ў дзяржаве. Пад канец камуністычнага рэжыму у салідарнасці, ведаеце, колькі было? 10 мільёнаў чалавек. Проста параўнайце сабе, 10 мільёнаў чалавек. Там было па некалькі страйкаў на тыдзень. І вядома, гэта была сіла проста аграмадная. Аднак пры ўсім пры гэтым у іх была толькі стратэгія мірнай, негвалтоўнай барацьбы. Там былі спробы ў асобных радыкалаў аддзяліцца і перайсці да ўзброенай барацьбы, аднак іх не падтрымала большасць самой салідарнасці. У іх былі нават падпольныя універсітэты, дзе яны навучаліся, і потым дыпломы гэтых універсітэтаў яны прызнаваліся ўжо ў паслякамуністычнай Польшы, уяўляеце сабе. І тут трэба таксама ведаць, што падчас гэтай барацьбы салідарнасці з камуністычным рэжымам за гэтыя 10 год загінула 115 чалавек. То бок, бачыце, цікава, хаця салідарнасць ён ад пачатку быў зарэгістраваны, і ўлада вітала, змірылася з ягоным стварэннем, і яму дазвалялі існаваць, дзейнічаць і гэтак далей. То бок тут шмат у чым сітуацыя падобная з намі, а шмат у чым не падобная. Шмат у чым там быў рэжым больш жорсткі, шмат у чым менш жорсткі. Уявіце сабе, 115 чалавек забіта, гэта не 3, там этот самы Ганчар, Красоўскі і Захаренка. 115 чалавек, аднак у той жа момант і размах там быў проста непараўнальны з нашым. Проста вось возьміце і уявіце сабе, што там реально ледзь не ўсё працоўнае насельніцтва па першаму ж стрычку пальцаў як бы кіраўніцтва яно бярэ і пачынае страйкі. То бок яны страйкавалі проста ўвесь час. І вяртаючыся да пытання надзвычайнага становішча, яно было знята праз 2 гады. Барацьба ўвесь гэты час не спынялася, салідарнасць была часткова разгромлена, часткова сышла ў падполле, пачала практыкаваць байкоты, практыкаваць іншыя формы супраціву, былі таксама і дэманстрацыі, нягледзячы на вайсковае становішча. І 7 год спатрэбілася салідарнасці для таго, каб перамагчы, пасля таго, як вайсковы стан быў адменены. То бок ужо, не 7, 6, бо ён быў в 83-м годзе адменены, і ўжо в 89-м годзе пачаўся падзел улады між салідарнасцю і камуністычнай гэтай верхушкай. Вось. І самыя важныя пункты, якія нам трэба адзначыць у гэтым кейсе, потым мы яшчэ 2 разгледзім, гэта ідэалогія і падтрымка. Я зараз пра кіруючы рэжым. Ідэалогія была сацыялізм. То бок гэта быў канкрэтна марксізм-ленізм, у них была ідэалогія, якая дазваляла ім тлумачыць тым жа салдатам, тым жа партыйнай номенклатуры, чаму яны мусяць ахвяраваць самой, чаму яны мусяць абараняць гэты рэжым. Падтрымка. Хто быў на баку кіруючага рэжыму? Па-першае, это моцны партыйны апарат. Номенклатура.
армія, яна была за рэжым, міліцыя, частка пролетарыяў, так, у іх была рэальна моцная падтрымка ў працоўных колах, не ўсе былі за салідарнасць, і частка сялян. Такім чынам, у іх была у камуністычнай партыі Польшы, якая змагалася з салідарнасцю, якая ўводзіла надзвычайнае становішча, мелася свая сацыяльная база. І гэта была актыўная падтрымка. То бок гэта людзі не проста, якія казалі, ну да, мы там за камуністаў, а якія рэальна гатовыя былі дзейнічаць, рабіць нешта для адстойвання гэтага рэжыму, таму што ён ім нешта даваў. І плюс, што вельмі важна, была рэальна падтрымка СССР. Фінансавая, дыпламатычная, эканамічная, матэрыяльная, ну, да вайсковай не дайшло, аднак яна ўвесь час лунала ў паветры. Вот гэта два моманты, ідэалогія і сацыяльная база, я буду адзначаць у кожным кейсе, і напрыканцы майго аповеду вы зразумееце, навошта я іх прыгадваў. Ідзем далей. Сірыя. У Сірыі было введзенае надзвычайнае становішча яшчэ ў 1963 годзе, як толькі партыя Баас захапіла ўладу. Надзвычайныя суды, гэтае надзвычайнае становішча, яно мела на ўвазе стварэнне надзвычайных судоў, якое дазваляла без суда, ну, без следства, да, у надзвычайным парадку судзіць праціўнікаў рэжыму. І яно было реально жорсткае, нашмат больш жорсткае, чым гэта прапісана ў беларускім законе аб надзвычайным становішчы. Напрыклад, нельга было нават факс купіць без асаблівага дазволу дзяржаўных органаў. І працяг існавання гэтага закону аб надзвычайным стане на працягу такога доўгага часу абгрунтоўвалі тым, што у нас ёсць вайсковая небяспека вайны з Ізраілем. Бо тады, як вы памятаеце, увесь арабскі свет быў у такой сварцы з Ізраілем. І зняты быў гэты праз 48 год гэты надзвычайны стан у 2011 годзе у выніку масавых пратэстаў людзей. І тут вельмі важна адзначыць, што гэтыя пратэсты ў Сірыі яны адбываліся не толькі у 2011 годзе, яны реально ішлі ўвесь час. Яны ішлі і ў 81 годзе, там было паўстанне агромнае ў горадзе Алеппа. Яны былі ў пачатку нулевых у курдскіх раёнах, у Камышло быў здаравенны раят. То бок фактычна надзвычайнае становішча яно не перашкодзіла масавым пратэстам, яны былі ўсё роўна. І яно не перашкодзіла у Асада адкусіць вялікую частку Сірыі апазіцыянерам. Калі б не расійская дапамога, то адкусілі б усю Сірыю і гэтага б Асада разарвалі. Вернемся да нашых маркераў. Ідэалогія. Моцная ідэалогія, баасізм. Да? Баасізм гэта, ну, калі так зусім спрасціць, гэта панарабізм, да? Арабскі нацыяналізм, і сацыялізм, дзяржаўны сацыялізм. То бок, ўсё для дзяржавы, такая арабскі такі лайт-фашызм, да, можна так сказаць, все для дзяржавы, прыватная ўласнасць можа быць, але там толькі на такім ніжэйшым узроўні, моцны лідар, арабскі нацыяналізм, мы там самыя лепшыя, падаўленне палітычнай апазіцыі і гэтак далей. 134 чалавекі глядзіць мяне, выдатна, ідзем далей. І наконт падтрымкі. Яшчэ наконт ідэалогіі. У Сірыі кіруючая меншасць, 12%, да, яны прытрымліваюцца рэлігіі алавізма. Алавізм гэта адна з варыяцый шыізма. І яны разумеюць, што калі яны упусцяць уладу, да, то фактычна яны патрапяць пад вельмі жорсткі прыгнёт, калі не будуць увогуле знішчаны. Што, ў прынцыпе, зараз адбываецца, што на ўсіх тэрыторыях занятых ідзілам, да, алавітаў проста вынішчаюць, таму што яны асацыююцца з кіруючай верхушкай. Такім чынам мы бачым, што, па-першае, яшчэ раз, ёсць ідэалогія, баасізм, рэальна, якая б она ні была, але яна выспела з дзесяцігоддзямі, у яе ёсць свае айцы-заснавальнікі. І мы маем, што кіруючы клас мае не толькі сваю ідэалогію, але і сваю рэлігію. І таму вось гэтыя все службы бяспекі, да, там паліцыя, армія, яны все верхушка і асноўны склад складаецца з алавітаў. То бок гэта рэальна суніты яны ў падпарадкаванай большасці, а алавіты ў меншасці. Але гэта меншасць яна істотная, гэта 12%, гэта не 3%, да? Гэта істотная меншасць, якой рэальна ёсць што губляць, якія рэальна змагаюцца, можна сказаць, за сваё жыццё, за сваё існаванне. Што ў выпадку, калі ўлада вернецца да большасці, то ім как бы капздец, грубо кажучы. То бок, вось, два таксама маркера. Ёсць свая ідэалогія і ёсць выразная падтрымка пэўнага слою насельніцтва. Ну і трэці кейс, гэта Егіпет, дзе як мінімум двойчы уводзіўся надзвычайны стан аўтарытарнай уладай. Першы раз гэта адбылося ў 1981 годзе пасля забойства Анвара Саддата.
І гэты надзвычайны стан, ён, як і ў выпадку Сірыі, ён пратрымаўся 30 год, па 2011 год. І таксама быў скінуты падчас пратэсту. То бок, нішто не замінала народу пасля 18 дзён масавых пратэстаў скінуць гэтага Мубарака. І ніякі надзвычайны стан ім не стаў для гэтага перашкодай. А потым ён быў уведзены яшчэ ў другі раз, ужо пасля таго, як уладу захапілі вайскоўцы, адбылася у 2013 годзе бойня на плошчы Раба. Это калі вайсковцы скінулі Мухаммеда Мурсі, і ягоны быў вялікі палатачны лагер ягоных прыхільнікаў, братоў мусульман, і тады вайскоўцы забілі за адзін дзень 904 чалавекі. Просто уявіце сабе, за адзін дзень яны забілі на плошчы 904 чалавекі, амаль 1000. Это самае масавае было забойства ў Егіпце ўвогуле за адзін дзень. І тады на 30 дзён было ўведзена вайсковае становішча, і яго снялі даволі хутка, калі небяспека мінавала. То бок навошта яно ўводзілася, каб не адбылося рэальна масава ўзброенага супраціву прыхільнікаў братоў мусульман, прыхільнікаў Мухаммеда Мурсі. Яны ўвялі такое не толькі надзвычайнае становішча, але і каменданцкі час. І такім чынам армія лічыла, што гэта паспрыяе утрыманню ўлады ў іхніх руках. Аднак я лічу, што там была відавочная сітуацыя, што пасля такога масавага забойства прыхільнікі Мухаммеда Мурсі яны былі дэмаралізаваны да такой ступені, што ні на які масавы супраціў яны не былі здольныя. І такім чынам вяртаемся зноўкі да двух маркераў. Ідэалогія Егіпта, егіпецкага кіруючага класа, той же самый баасізм, да? Альбо пан-арабізм. І чым вельмі істотнае адрозненне ідзе, што традыцыйна ў Егіпце армія, яна вельмі моцная, гэта ледзь не дзяржаваўтваруючы суб'ект быў, да? Як у Ізраілі ў свой час. Акрамя таго, яна карыстаецца вялізным аўтарытэтам і падтрымкай сярод насельніцтва. Гэта вельмі важна. І хто за армію? Па-першае, як я ўжо сказаў, увогуле ў грамадстве яна карыстаецца вялікім аўтарытэтам, і амаль цалкам яе падтрымліваюць хрысціяне-копты. Чаму? Таму што відавочна армія асацыюецца са свецкасцю, это значыць, што яны як мінімум будуць супраць ісламістаў, а ісламісты, зразумела, даем як бы волю, яны пачнуць коптаў прыцісняць. То бок мы бачым ізноў тут фактары, якія кажуць аб тым, што гэта надзвычайнае становішча, і гэты аўтарытарызм ён быў падтрыманы даволі такім моцнымі пластамі насельніцтва. Можа большасцю, можа не большасцю, не будзем судзіць, аднак падтрымка была яўная. Вось ёсць прям выразныя сацыяльныя такія слаі, да, праслойкі, пра якія можна сказаць, што яны за армію, яны за рэжым, і таму надзвычайнае становішча было легітымізавана ў іхніх вачах у гэтым выпадку. Ну што, а цяпер, чаму я кожны раз шоў па гэтых двух пунктах, да, это ідэалогія і падтрымка пэўнага сацыяльнага слоя. Давайте прааналізуем у выпадку Беларусі. Дапусцім, Лукашенко хоча ўвесці надзвычайнае становішча. А зараз параўнаем. Ідэалогія. Якая ідэалогія ў Беларусі, у беларускага рэжыма? Яе няма. Яе ўвогуле няма. Я думаю, не трэба, так, сцяг не падае, не трэба зараз гэта даказваць, да, прыводзіць нейкія тэзісы. Хоць ёсць падручнікі па ідэалогіі беларускай дзяржавы, але самой такой ідэалогіі я няма. Я не хачу нават гэта абгрунтоўваць, да, это факт, давайте возьмем яго як аксіёму, да. Сацыяльныя слаі, пэўныя праслойкі, якія б рэальна падтрымлівалі Лукашэнка, вось прям ягонае ядро. А іх і няма. Давайте паглядзім. КДБшнікаў нельга назваць сацыяльных слоем, гэта прафесія. Менты, гэта таксама не сацыяльны слой, але ў любым выпадку, калі браць усё кіраўніцтва МУС, усіх супрацоўнікаў МУС, там не будзе 100% падтрымкі рэжыму усімі імі. У гэтым мы ўжо маглі пераканацца не раз. Армія тое ж самае. Пра армію зараз асобна скажу. Уводная нашай арміі, наколькі, каб вы пасудзілі, наколькі гэты надзвычайны стан, там выгнаць вайскоўцаў, увесці танкі, наколькі ён будзе эфектыўны. Бюджэт беларускай арміі 540 мільёнаў долараў. У нас 45 тысяч вайскоўцаў, асабістага складу, да? Я не беру грамадзянскіх, якія могуць, груба кажучы, трымаць ружжо. 45 тысяч, даволі шмат. 540 мільёнаў долараў. Колькасць арміі Літвы
5,5 тысяч чалавек. Ведаеце, колькі ў іх бюджэт арміі? У 2 разы болей. У 2 разы больш за $1 мільярд. І зараз пасудзіце самі, наколькі эфектыўным будзе дзеянне гэтай арміі, наколькі матываваны будуць абараняць рэжым, рабіць нешта, я ўжо не кажу пра тое, што каб страляць, гэтыя людзі, на якіх траціцца так мала грошай. Я не буду зараз пераказваць, якое становішча нашай арміі, гэта ўсе выдатны так ведаюць. Аднак бачыце, сітуацыя абсалютна дыспрапарцыянальная. У нас карыстаецца армія нейкім надзвычайным аўтарытэтам у грамадстве? Ну, відавочна, што не. Таму ўжо егіпецкі сцэнар у нас немагчымы. Да? Таму вось я вам гэтыя два моманты расказаў, і вы бачыце, што ў нас рэальна, калі браць усе выпадкі, калі аўтарытарызмы уводзілі надзвычайныя станы для таго, каб захаваць сваю ўладу, аб тым дапамагло ім гэта ці не, мы яшчэ скажам пазней. Аднак калі мы возьмем усе гэтыя выпадкі, мы бачым, што з Беларусі тут увогуле нічога амаль агульнага няма. Ну, то бок усе выпадкі яны зусім не падобныя. Так, таму што няма такога, скажем так, упэўненасці, да, якая дазваляла б пануючаму класу уводзіць гэты надзвычайны стан і яшчэ і спадзявацца на тое, што з гэтага нешта выйдзе. Хаця можна не сумнявацца, што ў атачэнні Лукашэнкі такі варыянт прыдумаюць. Ну, я тут, дарэчы, каб не быць галаслоўным, пачытаў закон аб надзвычайным стане ў Беларусі, і рэальна у нас ён так сфармуляваны, што прынцыпу прававыя падставы для гэтага Лукашенка можа падагнаць. Яны як бы існуюць. У пераліку прычын, якія могуць фактараў, якія могуць стаць прычынамі увядзення надзвычайнага стану, в законе написано: беспорядки, сопровождающиеся насилием либо угрозой насилия со стороны группы лиц и организаций, в результате которых возникает опасность для жизни и здоровья людей, территориальной целостности и существования государства. Ну, зразумела, тут угроза насилия, гвалт, ці пагроза гвалту, тут няма ніякай праблемы падагнаць, да, там один раз у сківіцу далі амапаўцу, і ўсё гэта гвалт, пагроза гвалту уводзім на надзвычайны стан. То прававыя ёсць падставы. Ёсць яшчэ закон аб вайсковым стане, можна ўвесці яшчэ вайсковы стан, тэарэтычна, аднак там вельмі хісткія падставы, і у выпадку Беларусі, в прынцыпе, ён заўсёды практычна уводзіцца тады, калі існуе верагоднасць вайны з іншай дзяржавай. То бок па ўнутрыпалітычных прычынах весці яго вельмі цяжка. Аднак ёсць такі пункт дваісты, які можна трактаваць по-рознаму у законе аб вайсковым стане. Яшчэ раз падкрэслю, закон аб надзвычайным стане, закон аб вайсковым стане. Две розныя рэчы, і людзі, калі пішуць, там, каментуюць у соцсетках, яны часта блытаюць надзвычайны стан і вайсковы стан. Вось я і прачытаў абодва законы. Об войсковом стане. Возникновение очагов вооруженных конфликтов, направленных против независимости, территориальной целостности, суверенитета и конституционного строя Республики Беларусь. Проведение в другом государстве, коалиции государств, мобилизации в целях нападения. Иная деятельность, включая заявление и демонстрацию силы другого государства, а также негосударственных субъектов, включая террористические и экстремистские организации, расположенных на территории другого государства, других государств, осуществляемые в нарушение устава ООН и указывающие на подготовку к нападению или развязыванию внутреннего вооруженного конфликта. Ну, то бок, видите, теоретично можно и под гэта подогнать, да, там взять там неких вагнеров, некую постановку поставить. Однако, коли уже нечто и будет вводиться, то хутчэй за ўсё это будет надзвычайны стан, а не вайсковы стан. Ось я вам для этого дал гэтыя цитаты. Зараз яшчэ трошки, уже по высновах пройдемся и будем читать ваш чатик. Важно, надзвычайны стан не дадае паўнамоцтвам вайскоўцам і міліцыі па ўжыванню зброі. Это прынамсі па законе так. Парушальнікаў каменданцкага часу і увогуле там правілаў гэтага надзвычайнага стану могуць змесціць пад арышт да канца надзвычайнага становішча. Уводзіцца ён на 30 дзён, дакладней яно, уводзіцца надзвычайнае становішча на 30 дзён, калі па ўсёй краіне, альбо на 60 дзён, калі па вобласцях, можа быць працягнуты. І ён уводзіцца толькі праз адабрэнне Рады Рэспублікі на працягу 3-дзённага тэрміну. То бок, прэзідэнт падпісвае загад,
уносіць у Раду Рэспублікі, і Рада должна цягам 3 дзён адобрыць. Ну, зразумела, што ў нашых умовах это все, конечно, хутенька прабежыць, але вось я думаю, што калі яны захочуць гэта рабіць, то нейкую фабулу, да, юрыдычную фармальнасць ім трэба будзе саблюсці. Я так лічу. Ну што ж, якая выснова? Якую выснову я зрабіў з вывучэння гэтых 3 кейсаў, да, там 4 нават, 2 ў Егіпце, Сірыя і у Польшы, што ні для аднаго ладу узвядзень... Блин, опять отклеивается. Да что ты будешь рабіць? Прабачце. Зараз доклею, каб ужо не турбавацца. Сорі. Нельга дапусціць, каб шпалеры былі бачныя, бо падполле ёсць падполле, вы разумееце, сябры. Ой, блин, самы смешны стрым. Я вам кажу. Так. Вось, высновам. Яшчэ раз. Ні у адным з выпадкаў, якія я прааналізаваў, гэта 2 выпадкі ў Егіпце, увядзенне надзвычайнага стану, выпадак у Польшы і ў Сірыі. Увядзенне надзвычайнага становішча не аказалася крытычным для выжывання кіруючага рэжыму. Чаму? Таму што гэта толькі прававыя змены. Зглядзіце, важны момант. Надзвычайнае становішча не мяняе адносінаў у грамадстве. Яно не мяняе суаднясенне сілаў між грамадствам і дзяржавай, між кіруючай верхушкай і апазіцыяй. Яно толькі ўводзіць новы прававы рэжым. І, у прынцыпе, ввесці яго можна і де-факта, без увядзення гэтага надзвычайнага становішча. І гэта робіцца, увядзенне, гэта робіцца толькі для легітымацыі сваіх дзеянняў, часта ўжо постфактум. Фактычна, надзвычайнае становішча для аўтарытарных рэжымаў гэта проста мыліцы, да? Ну, мыліцы, кастыль па-расійску, праз які яны стараюцца сябе падтрымаць у крытычны момант. Аднак, яны не дапамагаюць выздаравець. Груба кажучы, яны могуць кульгаць далей, аднак нага ад гэтага ў іх хутчэй не зажыве і не вырасце. Моцныя сацыяльныя і рэвалюцыйныя працэсы, калі яны ідуць, яны не звяртаюць увагі на надзвычайнае становішча. І вы бачыце, па прыкладу, Егіпта, Сірыі і Польшы, што паўсюль яно ўводзілася і паўсюль гэтыя рэжымы рухнулі, так ці інакш. Вось. Ва ўмовах Беларусі я лічу, што калі Лукашенко ўвядзе надзвычайнае становішча, то яно не прынясе яму пажаданага выніку. Больш за тое, яно можа даць пряма адваротны вынік, калі людзі, якія да таго ўвогуле не зважалі на палітыку, якім былі папрабаныя выбары, ўсё, зараз палітыка прыйдзе да іх у дом, прынясе ім нязручнасці, прынясе ім разуменне таго, што нешта надзвычайнае адбываецца. Вось. Я ўжо маўчу пра эканамічныя наступствы, бо адна рэч, прабачце, Егіпет 81-го года, да, ну там па ўзроўню эканамічнага развіцця, па ўзроўню інфарматызацыі, тэхналогій. Іншая рэч Беларусь 2020 года. Згадзіцеся, зусім розныя рэчы. Гэта і пытанне інвестыцый, гэта і пытанне знешняй легітымнасці. Адразу паўстае агромная колькасць пытанняў. Чувак, прабач, калі ты за мірных пратэстаў увёў надзвычайнае становішча. Я лічу, што Лукашенко калі і будзе ўводзіць надзвычайнае становішча, то пасля выбараў, таму што яму трэба гэтыя выбары правесці, бо падчас надзвычайнага становішча выбары праводзіцца не могуць. Яму трэба будзе іх пераносіць і праводзіць заново. Это значыць, увесь гэты галаўняк па новай. Ён, канешне, гэтага не хоча. І я не бачу нічога такога, ніякіх такіх рэпрэсіўных мераў, якія ён не можа зрабіць зараз без увядзення надзвычайнага становішча. Што ў нас раней не было масавых арыштаў? Былі. Што ў нас раней не білі на вуліцах? Білі. А што было надзвычайнае становішча? Не. Ну так навошта яно? Армію скарыстаць таксама ён ужо падагнаў прававыя падставы для гэтага. Іншае пытанне, што ці будзе яна выконваць гэтыя загады. Таму я разглядаю верагоднасць вядзення
надзвычайна становішча малаверагоднай, вельмі малаверагоднай на выбарах, і пасля выбараў хутчэй проста малаверагоднай. Вось. І гэта ў любым выпадку будзе толькі працягненне агоній і ніякіх кардынальных бонусаў, плюсаў і карысці для рэжыму не прынясе. Усё з гэтым блокам, і зараз чытаю вашыя пытанні. 132 чалавекі нас глядзіць. Ох, вы і напісалі. Ольга Воронина, што вы думаеце пра Мартынову? Я салідарен з блогерам Дарога, які пра яе зрабіў відэа. Максим Борисенко. Есть такой блогер, и он утверждает, его зовут Максим Филиппович, что Тихановские Кремле боты. Ответь или глянь его СПС. Я уже казал об этом на стриме, коли ласка, гляди выше. И на этом стриме, и на попереднем я казал уже про Филипповича, кто он такие. Так. Дон Кихот. Что будет после 10 августа? Гражданская война? Никто не ведает. Я не хочу давать пустых прогнозов. Кто кажет, что ведает, что будет после 10 августа, то и хутчэй за ўсё хлусіць. Так, новости Беларусі і міра. Дзякуй вялікі за донат. Троцкі. Дзякуй вялікі таксама за донат. Варкар. Черная форма анархистов это что-то специализированное или просто черный цвет любой одежды? Да не, в принципе, любое оденне, але любяць больш чорныя байкі, балахоны чорныя джинсы пацёртыя, вось такое. Так павялося гістарычна, што чорны колер это колер анархістаў. Леля Ланс, ну да пабачэнні. Так, не пытайтесь меня ў чатику, як уступіць у штурмбат. Читайте все Шабуцкага. Я не Максим Шабуцкі. Так, очень так шмат там ідзе спрэчак. Варкар. Микола, извини, в тебе сейчас на скидку 75 кг. Не угадал. Знаешь, сколько во мне? 58. Я серьезно не жартую. А сколько ты весил в тюрьмах? Ужас. 56-57. Но это я зараз схуднел. А так у меня максимальный мой вес 63 килограмма был. Так что 75 это ты мне вельми моцно еще накинул. Преклоняюсь, поделись с людьми секретом своей духовной силы. Секрет моей духовной силы у веры в анархизм. Так. Вось нехта напіша штосьці, і у меня адразу весь чатик униз. Так, і мне зноўку трэба ўверх гартаць. Артем Ларченко, а тебе не кажется, что у нас просто все разойдутся? Ну и такие варианты верагодные, однако не то, что верагодные, у его верагодность, мне падаецца невеликая, не то и зараз час, каб разыходзіцца. А ВГЧ, ты веришь, что Лукашенко реально переболел коронавирусом? Ну, не вельми. Yellowman, что думаешь наконт спектакля Лукаша и Путина по поводу ЧВК? Думаю, это их договорняк. 50-50. Я так само подумал у пэўны час, што мог быць договорняк, але вось з гэтым закрыццём межы уже мне падаецца, што мусіць і не договорняк. Артем Ларченко, когда выходит на площадь? 9 августа или после результату? Я лічу, что по машинности трэба выходить и 9, и 10, и выходить до упору. Виталий Змагарук, а рост какой? Рост 170. Мезмерізе. Мікола, наколькі я разумею, тебе ззаду сцяг анархакамуністаў, але ты трымаешся націдэі.
Распавядзі, калі ласка, як яны пераклікаюцца. Ніякай нацыдзеі я не трымаюсь. Я трымаюсь беларушчыны, сваёй роднай мовы, сваёй роднай культуры. Все. Ніякім не хачу жыць у краіне незалежнай ад Расіі. І для гэтага не трэба быць нацыяналістам. Я просто анархіст. Все. І просто я, як любы нармальны чалавек, я хачу жыць у сваёй краіне, а не ў ражцы. Все. Ніякага нацыяналізму тут няма. Так. Антон Коваленя, ты ли читал Карлоса фон Клаузевица? Не. Все хорошо. В Германии сейчас 1 миллион человек вышло против заговора глобалистов по коронавирусу. Как ты относишься к этому? Ну, я лічу, что конспирология – это интеллектуальная чума 21-го стагоддзя. Это прикро, это страшно, это вельмі кепска. Что у людей до такой ступени едзе дах, что яны выходзяць, там паляць гэтыя 5G вышки, это просто звездец. Это страшно, и это, ну, это особная тема, на самом деле. Коли коротко, ставлюся кепском. Гуглович. Что делать людям с маленьких городов и деревень после 9-го? Ехать в ближайшие областные города? Ну, конечно, идеально, когда у тебя не настолько маленький город, постарайся собирать у себя в городе акции протеста. На некие там Петриков 100 человек, это уже ого-го. Ніякая милиция вас там, я думаю, не разгонит. Это нереально. Коли особливо будете стоять у сцепции, не давать себя затрымливать, там Петриков, Лельшицы некие, там Докшицы, 100 человек, все менты там просто обосрутся. Вы там 100, 200, 300 человек можете делать все, что хотите. Ну, ось, ну, не як так. Я б так рабіў. Я лічу. Так, паглядзім яшчэ раз донаты. Да, сябры, не забывайцеся, калі ласка, донатіць. Зараз 128 чалавек глядзіць. Так, не забывайцеся, калі вам падабаецца моя праца, хочаце падтрымаць, спасылка ў апісанні. І чым больш вы донаціце, тым больш якасная будзе карцінка, тым больш болей будзе відосаў, тым часцей яны будуць выходзіць. І самае галоўнае, тым больш людзей будзе мяне глядзець. Бо, прабачце, такі прыкры факт, жывем у капіталістычным свеце, без вялікіх грошаў, ну, ці невялікіх проста грошаў, ты ніяк не раскруцішся. Ну, альбо толькі хайпаваць і гнаць там пургу нейкую. У меня, як самі бачыце, контент аналітычны, я над ім вельмі шмат працую, туфту вам не ганю, і з такім контентам дастучацца не так проста да масы аўдыторыі, а хацелася. Таму міласці прашу всіх, хто хоча падтрымаць Patreon альбо Donation Alerts. Так, Наталья Багумілова. О, рады бачыць маю завсегдатайку на стриме. Артем Ларченко. Могут ли перекрыть въезды в Минск, чтобы люди с периферии не могли приехать? Могут. Я разглядаю такой вариант. Я думаю, Минск, ну, об этом мы позднее будем казать. Так, Наталья Багумилова. Дорога говорит, что другие блогеры плохие, тем самым разъединяете, ссорит аудитория. При этом от народа все ждут объединения, невзирая от наличия мнений. Может, будет бороться вместе? Наталья наконт. Ён не кажа, что все другие блогеры плохие. Ён казал про Тихановского, таки выпустил, ну, сумнівны відос трохи, да, канспіралагічны. Але за Тихановского ён уже, до речі, выбачыўся, калі ягоныя словы могли кагосьці там параніць. Ён выказаўся ў падтрымку Тихановского не раз. Тому гэтую историю можно заявить. А наконт Мартынова ён все правильно сказал. Разумеете, об'ядноўвацца. Тут пытанне же не просто быть супраць Лукі, а пытанне, калі ты супраць Лукі і за каго ты. Разумееш, калі Мартынова гэта рускамірны персонаж, гэта чалавек вельмі з мутным мінулым. І самае галоўнае, ёсць рэальныя падставы падазраваць яе ў ашуканстве, у том, што яна аферамі займаецца і прысвойвае грошы, якія нібыта збірала на кагосьці. Таму не трэба з такімі людзьмі аб'ядноўвацца. Аб'яднанне з некаторымі персонажамі толькі псуе нашу мэту, наш пратэст. Хаця я, ў прынцыпе, да, за самыя шырокія аб'яднанні, за ўсіх, аднак все роўна ёсць пэўныя межы. Таму Дарога правільна відос зрабіў і своечасова. Тыя, хто яго за гэта крытыкуе, яны робяць неправільна. Крытыкаваць жа, наезжать, выкрываць кагосьці трэба ж па фактах. Не просто, ой, мне там блогер, не ведаю, Ліннік не падабаецца. Не, мне Ліннік не падабаецца, таму што ён ганьбіць беларускую мову і выступае на баку расійскіх імперыялістаў, што для мяне катэгарычна непрымальна. Да, для мяне катэгарычна важна, каб наша краіна не была часткай Расіі. І калі нехта гоніць на беларускую мову, гэты чалавек мне не таварыш, ён мне не сябра, я не хачу з ім аб'ядноўвацца. І мне не важна, колькі нам там трэба супраць Лукі людзей. Да, нет, мне з ворагамі беларускай мове не па дарозе разам. І не важна, рускамоўны, не рускамоўны. Трэба сваю мову паважаць, кропка. Я не хачу жыць без Лукі, але ў Расіі, разумееце? Таму нет, тут ён якраз такі Дарога ўсё правільна робіць.
Так. Мезмерізія. Як ставишся до пагоні і БЧБ? Ставлюся з павагай, аднак гэта не мае сімвалы. Кто я? Удачи вам в борьбе. Дякую. Варкар. Анархисты где-то чего-то добивались в других странах. Так, 10 чагосьці добивались. Гуглович. А чего можно добиться в маленьком городе? Всю сотню заснимут и с каждым потом разберутся. Во-первых, выходите в масках, как вас не засняли. По-другое, ну не давайте здымать. Подойдите, ну возьмите до гэтага ціхара, подойдайте, ну заминайте ему здымать. Ну что значит, вы просто глядите с позиции ахвяры. А калі вы в офигенной большасці, вы уже все не ахвяры. Это яны будут ахвярами, а вы паляўнейшими. Разумеете? Будьте смелейшими. Вы так, а что типа я мог сделать? Да все вы можете сделать. Нават у большым великім горадзе больш магчымасцяў. Ну, я могу шмат зараз сказаць, шмат вам ідэю даваць, але што толку, да? Я зараз не ў маленькім горадзе і не хочу зараз выступаць таким дыванавым заклікальшчыкам, да? Тактык дофігішча пратэсту, все толькі ад вашай смеласці залежыць. Никита Щемлев. Микола, как ты относишься к белорусской крестьянской демократии и их политической программе? Терпимо ставлюся. Кепскага нічога про іх не могу казаць і не хочу казаць, але гэта, ну, это не мои поплечники. Ну, добра, ну, хоць про беларускія, хоць хрысціяне, і на тым добра, аднак, ну, палітычна тое, што кажа северынец, для мяне гэта на 90% гэта полная дзіч. Ну, то бок, акрамя пытанняў беларушчыны, мы з ім ні ў чым не супадаем. Аднак, ну, как бы они мне не ворагі, конечно, на сённяшні момант. Як я могу яшчэ ставіцца, калі я, ну, як бы анархіст? Так, ну что, поехали. Зараз по пытанні тактыкаў на... Я уже не буду рабіць сёння музыкальную паузу. По пытанню тактыкаў на 9-10 жніўня. Каб разумець, як будуць выглядаць наши пратэсты і як яны мусяць выглядаць для таго, каб мелі поспех, трэба памятаць. У Егіпце у 11 годзе Мубарака скінулі пасля 18 дзён штодзённых масавых дэманстрацый. Чуеце, 18 дзён. У Румыніі 9 дзён спатрэбілася і штурмы будынкаў урадавых. У Тунісе 20 дзён штодзённых дэманстрацый і бунтаў. У Польшчы 10 год ад момента стварэння салідарнасці до момента 9, ну, будем лічыць, да, 9, таго, як яны пачалі перадаваць уладу. І гэта былі, ну, не скажу, што штодзённыя, але, напэўна, штотыднёвыя страйкі дэманстрацыі, страйкі дэманстрацыі. І была вялізная арганізацыя, шматмільённая, якая жыла як рэальна дзяржава ў дзяржаве. Свой здаравенны механізм. Я думаю, не трэба паясняць, што у нас зараз такой арганізацыі няма. Таму гэта я кажу для ўсіх, хто кажа, што все, 9 там, 11 жніўня, 10 ці 11 жніўня мы прачнемся новай дзяржавы. Мы выйдзем, і Лукашенко збежыць. Не, сябры, гэтага не будзе. 18 дзён, 9 дзён, гэта наш мінімум. Это пры самым выдатным раскладзе. Глядзі, каб не зацягнулася на некалькі месяцаў. Канешне, хацела б усім хутка, хутчэй, бескроўней, і мне таксама хацелася б. Аднак, будзе ўсё залежыць ад таго, колькі людзей выйдзе. Чым больш выйдзе, тым больш будзе бескроўна. Что можно рабіць на 9-10 жніўня? Давайте возьмем для пачатку уводныя моманты, да? Што мы маем? Мы маем, што хутчэй за ўсё будзе. Па-першае, будуць перашкаджаць сабрацца ў цэнтры. То бок яны адчэпяць столькі плошчаў, столькі дарог, колькі змогуць. То бок яны дакладна будзе адчэпленая кастрычніцкая плошча. Далей, адключаць інтэрнэт. Хутчэй за ўсё, я ўжо казаў, лічу найбольш верагодным сцэнарам, адключаюць мабільны, адключаюць, ну, інтэрнэт, адключаюць мабільны інтэрнэт, адключаюць незалежныя сайты і адключаюць VPN, каб нельга было да іх мець доступ. Это я ўжо казаў. І ў папярэднім стрыме у меня есть здаровы блог, прысвечаны таму, што рабіць, калі адключаць інтэрнэт. Глядзіце, калі ласка. І трэцяе, што ўвесь Мінск будзе на, скажем так, паўвайсковым стане. Гэта значыць, што будуць шмат патрулей на вуліцы, будуць даглядаць асабістыя рэчы, будуць звяртаць увагу, магчыма, затрымліваць тых, хто ходзіць хлопцаў вялікімі групамі, да, там ад 5, 7, 10 чалавек.
будзе вельмі шмат патрулёў, будзе габ'ё на кожным кроку, магчыма перакрыюць уезды ў Мінск, будуць вельмі уважліва даглядаць на вакзале і гэтак далей. Гэта нашыя уводныя. Што мы будзем, што можна рабіць? Па-першае, давайте возьмем за аксіёму, што мы за мірны пратэст. То бок, мы за тое, каб пазбегаць гвалту ў дачыненні да карнікаў, наколькі гэта толькі магчыма. Я зараз не кажу, што цябе б'юць, а ты мусіць цярпець. Не, самаабарону ніхто не адмяняў. Аднак мірны пратэст статыстычна ён нашмат больш паспяховы, чым пратэст гвалтоўны. І зараз хачу звярнуцца да такіх асабліва гарачых галоў, да, людзі, якія там ужо падрыхтаваліся да нейкіх радыкальных дзеянняў. Не бяжыце ўперадзе цягніка. Калі вы выйдзеце з кактэйлем Молатава і пачнеце шпуляць у ментоў, а весь натоўп ён будзе настроены мірна, вас палічаць правакатарам. Яшчэ глядзіце, каб ментам не здалі, да? Таму што, на жаль, не на жаль, я пакуль бачу, што ў нас большасць людзей яна не настроена на канфронтацыю з мусарамі, не настроена на сілавы варыянт. Каб гэта адбылося, каб яны сталі настроены, трэба, каб іх разагрэлі. Разагрэюць самі ж менты, калі пачнуць біць, да? Але вы, калі ласка, я зараз звяртаюся там і да анархістаў, хто глядзіць, да, там, да такіх самых радыкальных таварышаў, не бяжыце ўперадзе цягніка. Не трэба там кідацца коктейлямі Молатава і там кідацца з арматурай на ментоў, калі вы бачыце, што народ яшчэ да гэтага не гатовы. Глядзіце па настрою агульнай масы. Все гэта, паўтаруся, не адмяняе таго, што сваіх людзей трэба адбіваць у ментоў, што нельга даваць затрымліваць, што трэба аказваць супраціў усімі даступнымі метадамі. Вось, калі гвалт прымяняюць супраць вас. І, канешне, я лічу, што тут калі я зараз буду расказваць па тактыкі, да, што можна рабіць, канешне, мой голас гэта крыху голас вапіющага ў пустэчы, да, бо мяне не так шмат людзей глядзіць, колькі там 136 чалавек зараз. Дарэчы, хто не паставіў лайк, калі ласка, паставце лайк, каб гэта відэо паглядзела паболей народу. Аднак усё ж такі, можа, я хоць да кагосьці дастучуся, просто я кажу вам, што я не маю такой ілюзіі, што я паўплываю на агульную дынаміку пратэстаў сваімі словамі. Магчыма, я толькі паўплываю на лёс там нейкіх асобных людзей, дапамагу ім як бы не быць арыштаванымі і зрабіць нешта эфектыўнае ў гэтыя дні. І так, я лічу, што мэтай, я зараз зноў жа не паўтараю, я зараз нікога ні да чаго не хачу заклікаць. Я не кажу, што трэба вось прям не хачу, каб вы не ўспрымалі гэта як заклік. Не таму, што я баюся артыкулу крымінальнага, не, паверце, на гэта мне абсалютна насраць. Я ведаю, што мяне калі захочуць пасадзіць, пад мяне знойдуць артыкул заўжды. А калі не захочуць, так я магу казаць усё, што хачу, і нічога мне за гэта не будзе, да? Я проста, мне як бы супярэчыць роля чалавека, які заклікае удалённа, а сам не ходзіць. Я, напрыклад, еще не упэўнены, што я там 9-10 жніўня выйду, да, там на вуліцу, бо я пакуль што сваю ролю ў іншым бачу. Таму я не хачу вось выглядаць чалавекам, які толькі заклікае, а сам не ўдзельнічае. Калі я буду, напрыклад, на плошчы, да, з мегафонам, тады, канешне, я буду заклікаць да ўсяго, паверце. Мне тут уже нічога не спыніць. Я гатовы буду там кідацца там у першых шэрагах на каго заўгодна, і праблемы не будзе. Але пакуль я ў бяспецы, на мягкай канапе, я проста вам расказваю тактыкі супраціву, якія яны ёсць. Якія з іх ужываць і ці ўжываць увогуле, вы вырашаеце самі. Дык вось. Я лічу, што мэтай мусіць быць, калі эфектыўным момантам мусіць быць сабрацца ў максімальна вялікі натоўп. І тут вельмі дарэчная думка Шабуцкага, што трэба прарывацца, любым коштам прарывацца ў две кропкі. Гэта на плошчы Перамогі і на плошчы Незалежнасці. Каб потым ужо двумя гэтымі мобамі было б прасцей аб'яднацца. І сапраўды ён правільна кажа, што ў ментоў ніяк не хопіць рэсурсаў рэальна моцнымі кардонамі атачыць увесь цэнтр. Яны ніколі за ўвесь час разгону пратэстаў не выставілі кардоны даўжэйшыя за 3 лініі. У іх няма столькі рэсурсаў. Вялікі натоўп можа прарваць і 3 лініі, а прарваць одну лінію увогуле не складае ніякай складанасці. Тым больш, што адчэпленні будуць стаяць срочнікі, РВДшныя менты, лезь там не акадэмія МУЗ. Гэта людзі, якія нават не будуць вельмі ахвотна чыніць ніякага супраціва. І таму прарваць іх і патрапіць, прынамсі, там на плошчу Незалежнасці ці на плошчу Перамогі будзе даволі такі проста. Далей. Добрая тактыка гэта займаць урадавыя будынкі. То бок гэта галоўнае, па-першае, важны момант, у іх можа быць інтэрнэт не адключаны, бо ёсць верагоднасць, што ва ўрадавых установах не будзе адключаць, а гэта значыць, можна будзе паведаміць краіне і свету о тым, што адбываецца.
І гэта важны маральны фактар, бо захоплены, да, там тэлеграф, тэлебачанне, пошта, яны занятыя будынкі, яны адразу паказваюць ужо, хто ў доме хазяін. Ты фізічна заняў прастору і ты, значыцца, гаспадар. Вось, і карцінка занятага будынку гэта фактычна карцінка перамогі. Добрая ідэя таксама, вось я чу і лічу, што добрым момантам было б, калі натоўп займе чыгуначны і аўтавакзал. То бок гэта адразу як бы кантроль над інфраструктурай пэўны і таксама як такі іміджавы момант, да, такі момант паказальны, можна сказаць, да. Далей цікава, што вось заўсёды кажуць, што ў Мінску вельмі шырокія вуліцы, таму іх будзе мега цяжка барыкадаваць і вельмі цяжка іх абараняць у выпадку, ну там, калі на цябе будуць наступаць менты шырокім фронтам. Аднак у нас ёсць две вуліцы, якія даволі вузкія, закрытыя, і пры гэтым іх лёгка забарыкадаваць. Гэта вуліца Акцябрская, далейшы звярніце ўвагу, вуліца, ну Кастрычніцкая, прабачце. Кастрычніцкая вуліца гэта тая, дзе хіпстары тусяць. Звярніце ўвагі, яна з аднаго боку, яна ўжо забарыкадавана. Там стаяць бетонныя блокі, якія паставілі для таго, каб вуліца заставалася пешаходнай. Это значыць, што туды не праедуць аўтамабілі, ні бронеаўтамабілі, ні будзе-якія БТРы, ужо яны туды не праедуць. Разумееце, вось вам такі невялічкі лайфхак. І вуліца Карла Маркса. Таксама яна даволі вузкая, на ёй шмат, ну не шмат, ёсць урадавыя установы, не першаступенная, аднак ўсё ж такі. І вось я, напрыклад, на гэта звярнуў увагу, калі аналізаваў, да, што можна рабіць, якія тактыкі ўжываць. І чацвёрты момант гэта тое, што ўсе акцыі мусяць цягнуцца як мага долей. То бок наша мэта выматаць рэсурс карнікаў, працягнуць нервяк, самі ведаеце каму, да, Лукашенка, каб ён разумеў, што ў яго глеба пад нагамі хістаецца. І час у гэтым выпадку ідзе на нас. Больш удзелу, больш поспехаў, больш людзей уцягваюцца ў пратэсты. Больш парушаецца штодзённы рытм жыцця, больш людзей бачыць, што больш людзей уцягваюцца і ламаецца іхняя карціна свету, да, то бок нават тыя, хто быў па-за палітыкай, чым дольш вось этот варушняк у Мінску, да, вот это там около надзвычайнае становішча, тым больш яны бачаць, што нешта не то адбываецца і больш шанец, што не далучацца да пратэсту. То бок як крычаў адзін хлопчык, да, на відэо з 14 ліпеня, нужно паралізаваць інфраструктуру. Ось, і тут ён як бы быў правы. І для аб'яднання вакол сябе людзей, як бы старайцеся вакол сябе, калі у вас ёсць група людзей, да, там невялічка рэвалюцыйная група, у вас есть план, аб'ядноўвайце вакол сябе людзей. То бок старайцеся ўнесці элемент арганізацыі ў хаос па магчымасці. І я лічу, што у момант, калі адключыць інтэрнэт, калі не будзе адкуль чэрпаць інструкцыі і аператыўную інфармацыю, палагайцеся на Bluetooth месенджеры і мегафон. І палагайцеся на сваіх сяброў. І рэальна нам трэба, я лічу, імкнуцца да таго, каб уся група, гэты маштаб пратэстоўцаў, ён маштаб масіў пратэстоўцаў, ён складваўся з гэтых аўтаномных груп рэвалюцыянераў па 7-10 чалавек, да, магчыма, болей, якія гуртуюць вакол сябе людзей. Ідэальна будзе, калі вы вось, напрыклад, ідзеце на плошчу, да, вы бачыце, там у вас кампанія 70 чалавек, вы бачыце там яшчэ людзей, бачыце, што таксама іх свой гурток падышлі, аб'ядналіся з імі, пайшлі ўжо у вас 20. Разумееце, все, у вас уже гурток скаардынаваны, да, які можа нешта рабіць, можа заклікаць іншых людзей. Напрыклад, вы там пачулі, там людзі рассредоточаныя, значыцца, яны пад небяспекай таго, што іх могуць пабіць ці арыштаваць. Вы сабралі іх разам, пашлі там, павялі іх кудысьці, да, там нейкі там дзень рабіць, блакаваць нешта ці барыкадаваць і гэтак далей. Вось гэта будзе працаваць. Гэта адзіная магчымая форма самаарганізацыі, якая будзе, калі адключыць інтэрнэт. Вось так вось прыкладна я сабе гэта бачу. Магчыма, у вас ёсць яшчэ ідэі, зараз вас пачытаем. Так.
Все хорошо. Когда будет стрим про христианство и религию в целом? Я думаю, пакуль не будзе, гэта не актуально для меня зараз. Google Гуглович, если расклеивать листовки, какие считаешь наиболее актуальные? Позиция анархистов по выборах есть улетка на сайте Промень, загляните. Яна конкретно там заклик до самоорганизации. А еще у свой телеграм-канал я сегодня запостил плакаты от анархистов, от Промня так само их стягивайте, расклеивайте. Варкар, почему именно к анархистам государство относится как к самым главным врагам? Потому что яны найбольш непадкантрольныя з усіх іншых ворагаў і з імі немагчыма дамовіцца. Олег Костюк, а мобильную связь тоже будут блочить? Ведаеце, я думаю, что не. Чаму? Таму што ментам таксама трэба між сабой сазванівацца і каардынавацца. І не заўсёды гэта робіцца па рацыях. І менты і іншыя дзяржаўныя службы яны таксама юзаюць мабільную сувязь. Таму я хутчэй пастаўлю на тое, што не будуць блочыць, хаця ўпэўненасці няма. Александр Ляшук, 136 человек глядзіць, астатнія ў гэты момант, ўжо 145. Пайшлі ўдзельнічаць у сігнале свабоды Шабуцкага. Ну дай бог, дарэчы, што цікава там, хто у каго выходзіць на праспект вокны, скажыце, быў нейкі сігнал свабоды сёння ці не? Артём Ларченко, перекрытие проспекта однозначно. Я думаю, проспект перекрыюць мусора, таму перакрываць яго пратэстоўцам бессэнсоўна. АВГЧС. Многие говорят о сценарии Чаушеско, то есть то, что ОМОН и армия сами арестуют Лукашенко, когда увидят сотни тысяч людей. Насколько, по-твоему, вероятен этот сценарий? Не беруся судить, але я б не стал на яго разлічваць. Каб яны побачили гэта, нам трэба не только, каб яны убачили сотни тысяч людей, а каб гэтыя сотни тысяч пачалі дзейнічаць. Вот что важно. Дорога, вітаю. О, як ты поздно. Иван Иванов, гэта павінна быць плошча з палаткамі, альбо лепей збірацца кожны дзень. Увогуле, канешне, з намётамі было бы круто. Але зноў жа, я вось шоў па Кастрычніцкай вуліцы і падумаў, што там бы намёты было б нашмат прасцей абараняць, чым на Кастрычніцкай плошчы. Таму што плошча адкрытая і там у ментоў будзе перавага. А Кастрычніцкая вуліца яе рэальна заставіць намётамі, плюс там стратэгічныя запасы, шмат бургерных усялякіх фастфудаў, стратэгічныя запасы ежы і можна доўга трымацца. І абараняць яе ад мусароў будзе прасцей. Виталий Змагарук. У Светлогорске самый лучший способ борьбы был применен. Ну, згоден с тобой. Не скажу, что это универсальный способ, але мае месца и в своих умовах он эффективный. Гэта калі што размова пра спаленне машинаў гэтым халуям, прикарытнікам. Так, человек с японским ником. Пью моцную чорную гарбату з молоком и цукрам. Таму я так жвава и размаўляю зараз. Бо подчихляюсь кофеинчиком. Славка збянтэжаны. Вітаю, ну вітаю, но мы напэўна уже сканчаем. Так, сябры, калі пытанняў больш няма, ёсць. НС. Анархия — это тоже один из видов власти. Какая роль анархии в государстве, какая цель для народа? На моем канале есть плейлист «Анархия просто». Там отказы на твои пытанні. Калі пасля прагляду всіх гэтых відэо адказы яшчэ, пытанні яшчэ застануцца, тады міласці просім. А пакуль, ну, не хачу паўтарацца, все гэта было ўжо сказана адмыслова для такіх, як ты вось новичков. Артём Лашенко. Но на Октябрьской улице нет правительственных зданий, да и просто улица не в центре. Почему она? Ну, яна ў цэнтры, па-першае. А яна, таму што я кажу, там здаравенныя плошчы заводаў, якія можна заняць і рабіць у іх усё, што хочаш. То бок іх можна карыстаць для адпачынку, для перагрупоўкі людзей, для падрыхтоўкі нейкіх тэхнічных рэчаў, да, разумееце, аб чым я, для складзіравання чагосьці. Гэта раз. Другое, я сказаў, што там вельмі шмат фастфудаў, там элементарна ёсць ежа, да, і ёсць прыбіральні. І трэцяе, самае галоўнае, яе проста абараняць. І паверце мне, калі там стане
палатка, намётавы лагер з некалькіх тысяч чалавек, ужо будзе без разніцы, у цэнтры яна ці не ў цэнтры, яна стане цэнтрам пратэсту. Мистер Май Калифорния. Мобильные радиостанции как средство связи с радиоблизким. Да, карацей, про радиостанции так само у меня был пост у Телеграме. Глядите, читайте. Yellowman, мои комментарии не видно, бачу твои комментарии. Андрей Сечеферок в радость. Ага. Бешеный вжик. Я думала, шабуцкий фейки провокатора. Ні ў якім разе. Ні ў якім разе не провокатор. Дастаткова паглядзець палову з ягоных відосаў, каб у гэтым пераканацца. Никита Щемелёв, у тебя донат оповещалка не стоит, что ли? Вось, сябры, что цікава, что у меня оповещалка стоит, але чамусь не працуе. Чаму, я не ведаю. Я все зрабіў по інструкцыі на Donation Alerts, яна не працуе. Ну тут, прабачце, умываю руки, сябры. Ну реально, я все зрабіў, што мог. Але некаторыя скардзяцца, што лепей бы яе не было, ось як у пальчыцы на стрымах, лепей бы не замінала. Ну я бачу, там былі донаты. Да, Сергброн, спасибо, что ты есть. Эрик Фром, просто открытие для меня. Ось, блин, так приемно читать такие комментарии. Дякую велике. Никита Щемелёв, спасибо. Спасибо и тебе. Да, Никита Щемелёв, ось тому і запитався про донати. Дякую ще раз за донат вам, сябры, товарищи. Иван Сидоров. Есть мысли про зеленых человечков под видом протестующих из создания народных республик. Не забивайте себе голову гэтым. Это все верагоднасць на вельмі нізкім узроўні. Павел Любецкий. Как думаешь, Рожава в Гомельском районе, побратим Курской Рожавы, подойдет для эксперимента по образованию наркокоммуны? Там вроде не живет никто. Базара нет. Все хорошо. Что за Вагнер? Думаешь, мимо ехали? Думаю, альбо ехали мимо, альбо договорняк с Путиным. Одно с двух. Ну, да, я уже отказал. Ну, то, что Дастаткевич и Тихановская провязали, это, ну, видовочный дебилизм, как бы, смешный просто. Нема на что комментовать. Саша Прохоров. Як относишься до сценария армянской революции? Ну, сценар, конечно, файный, однак же у нас не Армения. По шерагу признаков у нас вот прямо так не пройдя. Однак некоторые тактики можно заимствовать и практиковать. 143 человека. Глядзіць, калі ласка, хто яшчэ не поставіў падабайку, влупіце мне падабайку, каб побачила более людей стрим. Мистер Май Калифорния. Обратил внимание на активизацию сторонников режима в чатах. Враги активизировались. Лукашенко просто купил ботнет, купил працу политтехнологов. Это стало бачно уже. Я уже об этом писал сегодня в телеграмчику. Дведер ДВ. Чем отличается правый анархизм от левого? Анархизм, ён у прынцыпе не левый и не правый. Анархизм ёсць анархизм. И он мае рысы як правых ідэалогій, так и левых. Але ўвогуле я б на вашем месцы не апіраваў такими паняткамі як правы левы, тому что гэта паняткі з 18 стагоддзя, яны абсолютно не пасуюць для апісання сённяшніх сучасных палітычных ідэалогій і рухаў. Дякую вялікі за стрім. Было цікава, цёпла і карысна. Аригато. Аригато. Бака. Все хорошо. Как думаешь, дадут срок Тихановскому или Замнут? Я думаю, нават калі Лука застанецца, на ближайший час всіх паўпускаюць под нейкі гандаль з Еўропкай. Мезмеридзе, як ставишься до об'єднання штабу? Я об этом казал на одним з попередніх стримов, не хочу уже повтораться. Я подробязно расписывал. Април Кайн, что думаешь о забастовках? Ну, вы удокладняйте, калі ласка, что менавіта думаю. Конечно, забастовки гэта классно, я хочу, каб яны былі. Вось вам адказ на пытанне. Мейстер 999, что лучше использовать в качестве материала для постройки баррикад, чтобы всякие рубежи и БТРы не проехали? Блин, ну я ніколі не будаваў баррикады, скажем так, тому у меня тут такие ж теоретычныя веды, як у вас. Але я ведаю, что
што на Майдане яны рабілі как? Яны бралі будматэрыялы розныя, да там камені, там нейкія мэблі, не ведаю што. І яны іх спалучалі дротам, доўгім дротам, такім чынам элементы барыкады трымаліся адзін за адзін і нашмат цяжэй было іх пераадолець. Вось гэта такі лайфхак прывнеслі афганцы на Майдан. Вось. Таму, ну, то бок я вам адразу кажу, што я не ўдзельнічаў ніколі ні ў якіх там вулічных афігенных там беспарадках, да, там не кідаў коктейлі молатава ментоў. Было штурхаўся колькі разоў з ментамі, не буду казаць дзе і калі, аднак было. І, ну, і назіраў, да, такі каля варушэнні такія. Аднак, каб прямо такі там у такіх вось моцных раётах удзельнічаць не ўдзельнічаў, таму у мяне пазнанні, як і у вас, большага тэарэтычныя аб гэтым. Вал, як мяркуеш, зачыняць ці за краты дзяўчат Ціхановскую, Цапкала і Марыю пасля 9 жніўня? Блін, мне падаецца, што не. Ну гэта будзе ўжо такім трэшам, маразмам, ну просто ўвогуле, ну не ведаю. Дведер ДВ, как относишься к ЛГБТ, феминизму и расизму? По идее, это все хорошо, но во что это превратилось сейчас? Это что-то с чем-то. Расизм хорошо, да? Я уже казал, по ЛГБТ, у меня уже задавали это питание, по ЛГБТ и феминизму у меня ставление такое, там, где яны змагаюцца супраць дыскрымінацыі сабе, там я их падтрымліваю. Там, где яны спрабуюць навязаць сваю павестку ўсяму грамадству, спрабуюць навязаць сваю паліткарэктную цэнзуру, спрабуюць адваяваць улады для сябе і даказаць сваю выключнасць і неабходнасць усім там пасыпаць галаву пеплам, выбачацца, што ты мужчына, выбачацца, што ты гетерасексуал. Канешне, я супраць такога, і тут я іх не падтрымліваю. Я падтрымліваю іх там, дзе гэта рэальна барацьба за іхнія правы. А там, дзе это барацьба за цэнзуру, супраць хейт-спіч, за нейкія прэферэнцыі і пазітыўныя дыскрымінацыі, там я адназначна супраць. Все хорошо. Допускает ли анархизм приход общества к анархизму через захват власти? Анархія просто апошні выпуск. Там адказ на гэтае пытанне. Little Big слушаешь? Ну, час ад часу бывае. Так, ну я спадзяюся, я адказаў на ўсіхнія пытанні. Калі ёсць яшчэ пытанні, 149 чалавек глядзіць, вось бы яшчэ адзін і будзе прикольная лічба 150. Если есть яшчэ пытанне, давайте, калі ласка, пытанні ваши, і будзем уже завязваць, бо амаль 2 гадзіны стрымім. І калі камусьці трэба, каб я кавалкі з гэтага стрыма выразаў і заліў, асобна, калі ласка, напішыце, якія кавалкі вы хочаце, каб я выразаў для распаўсюду далейшага, і напішыце мне ў каментарах об гэтым. Ну што, 150 ёсць, ура! На гэтай прыгожай лічбе будзем сканчаць. Сябры, агромны дзякуй усім, хто глядзеў. Нагадую аб неабходнасці данаціць для падтрымкі маёй працы. Всім, хто хоча падтрымаць, буду вельмі ўдзячны. Вялізны дзякуй тым, хто ўжо падтрымаў сёння. Это Нікіта Ще, Серг Брон, Троцкі, Новости Беларуси і мира. Вось 4 чалавекі, і подписывайтеся на Patreon. Гэта просто пераважны, самы класны спосаб, якім вы можете мяне падтрымаць. Дзякуй усім, хто гэта зрабіў. Сябры, 9 жніўня, вядома, стрыма не будзе наступную нядзелю. Поспеха ўсім. Верце, галоўная версія ў сваю перамогу, і нават калі ось прямо зараз адбудзецца нешта дэмаралізуючае, вас будуць пужаць, я вас абяцаю, што гэты тыдзень пужаць будуць вельмі моцна. Калі нават будзе нешта кепскае, калі вам падасца, што вы ўжо прайгралі, калі ласка, не губляйце прысутнасці духу. Глядзіце абавязкова з аптымізмам. Заўсёды смеласць, каб у вас была, я вам раю, зычу, каб была смеласць, каб была крытычнае мысленне, каб была вера ў тое, што за намі праўда. Калі за намі праўда, то якая нам розніца, колькі супраць нас ментоў і БТРаў. Калі ласка, не здавайцеся. Усім поспехаў да 9 жніўня, і не толькі 9, 10, 11, усіх заклікаю 10 жніўня прыняць удзел у агульнанацыянальным страйку. Я, на жаль, страйкаваць не магу, таму што я блогер. Вось. Аднак усіх, хто працуе асабліва на дзяржпрадпрыемцаў, я ўсіх заклікаю прыняць удзел у страйку проста загадзя. Гэта рэальны, максімальна бескроўны і бяспечны спосаб нам змяніць уладу.
Змагайцеся, памятайце, наша змаганне не сканчаецца 9-10 жніўня. Змагаемся да таго часу, пакуль не станем гаспадарамі на сваёй зямлі, пакуль працоўныя людзі не атрымаюць уладу ў гэтай краіне, пакуль не скінем усіх, хто нас прыгнятае, усіх, хто хоча намі камандаваць, і не вярнем паўнату суб'ектнасць улады народу. Всё, сябры, дзякуй вялікі ўсім, хто глядзеў. Яшчэ раз паўтаруся, за намі праўда. Змагайцеся, будзем змагацца разам, абавязкова пераможам, і ніхто нам не ўказ, і ніхто нам не начальнік. Всім добра і крытычнага мыслення. Ну, пасаран.